Наста Кудасова. Лирика. Літаратурныя зацемкі. 24 красавіка ў віленскім беларускім доме рыхтаваліся да паэтычнай вечарыны Насты Кудасавай, якая толькі што выдала новую кніжку ў серыі «Паэты планеты» пад назвай «Лірыка». У той дзень гісторыкі з ЭГУ у суседнім памяшканні беларускага музея запісвалі мае ўспаміны пра тое, як у 91-м у Вільні мы аднавілі нашу ніву. Тую падзею, калі прыехалі ў чужы горад невядомыя людзі і пачалі выдаваць газету на беларускай мове з дзіўнай упэўненасцю, што газету нехта стане чытаць, прафесарка Ірына Раманова назвала смеласцю, ці нават больш дакладна нахабствам, а ўвогуле без эўфемізму і на трасянцы нагласцю. Я быў пад уражаннем прачытанага апошняга раману таямнічай Камілы Цень, наступны прыпынак смерць, і перажываў пэўную трансфармацыю ўласных поглядаў на беларускую трасянку, як нізкі жанр і тое, што ўвогуле заслугоўвае хіба што грэблявага стаўлення і не можа мець ніякай эстэтычнай вартасці, як пустазелле ці нават падступная шкода для засваення правільнай беларускай мовы. Маўляў, гавораць расейскія словы, вымаўляючы іх беларускім ротам, чым разбураюць агульную гармонію. З іншага боку, трасянка ў Камілы Цень цалкам гарманічная, перададзеная беларускай графікай, і да ніякай літаратуры, апроч як беларускай, такія творы не аднясеш. Больш беларускіх і цяжка прыдумаць, бо так гавораць карэспандэнты з метра Бартосіка па ўсёй Беларусі, так гаварылі нашы бабулі, і так гавораць людзі ў грамадскім транспарце шчыра і па-свойму гарманічна. Тое самае ў дэтэктыўных сюжэтах Камілы Цень. Хіба гэта не прыклад той нагласці, якая дасягае сваёй мэты, захапляльнае чытво з дэтэктыўнай фабулай, жывымі героямі у адчувальным менскім паветры. Увогуле ў інтанацыях персанажаў я раптам пачынаю чуць глыбокія ментальныя формы. Я чую гэта проста з дзяцінства ад прыродных беларускіх людзей. І вось ці не ёсць той затык, што пастаўлены трасянцы, урэшце затыкам самой беларускай мове. Я не хачу ўяўляць трасянку як нейкі заменнік прыгожай і дасканалай мове перакладаў Сяргея Шупы ці мове алітэрацыяў, мовапісу, паэзіі Насты Кудасавай. Але я разумею, скажам так, роўныя правы на існаванне розных спосабаў беларушчыны, бо гэта ўсё па-свойму гарманічныя і дасканалыя спосабы выказвання. І тут шмат што можа залежыць ад мэты выказвання. Неяк я ўжо звяртаў увагу на савецкія слоўнікі беларускай мовы, якія значна састарэлі, і мне цяжка ўявіць, каб Шупа ці Кудасава дасягалі той гармоніі і віртуознасці, дапільноўваючы патрабавальнасці тых слоўнікаў. Кажучы проста, было б немагчыма, напрыклад, апісаць сцэны кахання ці штосьці нетрафарэтнае, бо ў савецкіх слоўніках проста няма адпаведнай лексікі, няма лексікі няханджаскай,
а пагатоў прастамоўнай, якая ўзнікае з самога жыцця. Тым часам Трасянка не ды мільгане ў дзіўнай ролі пэўнай таемнай гаворкі, што абралі для размовы нейкія таемныя і няяўныя беларусы як сваю ў пэўным сэнсе абарончую якасць, як шыфраванне сваёй жывучай і прыхаванай беларушчыны, як фізіялагічную асаблівасць. Наста Кудасова. Лірыка. Літаратурныя зацемкі. Заўважаю і пэўную пераборлівасць Трасянкі, калі людзі адпрэчваюць саветызмы, калі, напрыклад, замест калгасу паслядоўна гавораць калхоз. Наста Кудасова заўважыла, што ў Рагачове ў яе не было праблем з расейскай мовай, бо беларуская ўспрымалася як цалкам асобны свет, у якім цалкам аўтаномна нараджаюцца вершы. А ў Гданьску ёй стала замінаць пальшчызна, якая аказалася настолькі блізкай, што сваімі формамі пранікае ў беларушчыну і ў беларускія вершы. Сінтаксіс лезе проста з вуліцы. Гэта ўжо факты паэтычныя вечарыны Насты Кудасавай, дзе я працягваў шукаць адказ на пытанне пра нагласць, якую ў аднаўленні нашай нівы убачылі гісторыкі з ЭГУ. Наста прадстаўляла свой новы зборнік «Лірыка», дзе таксама шмат словаў пра тую нагласць. Пра тых, хто мае нагласць, верыць у тое, што яго абавязкова пачуюць, а іхнае слова можа стаць энергіяй масаў. Напрыклад, як паэт Віталь Рыжкоў, які літаральна парваў цішыню сваімі вершамі. Рыбін цар. Рэбрамі ведаю Рыбін цар, з рыцараў ордэну праўды Рыбінай. Так толькі лепшыя з небыцця здольныя вынырнуць, бліснуўшы спінай. Так выкараскваюцца з сябе і мкнуць на вырост, берагоў не бачачы, каб уляпіцца ў п'яны карабель і злізваць радкі языком гарачым. У рамане Ігара Бабкова «Адам Клакоцкі і ягоныя цені» мне ўспомніўся, між іншым, эпізод пра голую рыбу, які можа растлумачыць тое, што адбылося з нашай нівай і чаму яна не магла не быць адноўленай. Цытую. Апошні сон датаваны пачаткам нашага стагоддзя. Мітрапаліту Сергію прыснілася голая рыба. Як праінтэрпрэтаваць гэты факт і чаму голая рыба патрапіла ў фонд этнапаталогіі, зразумець цяжка. Яна, рыба, паводзіла сябе так ласкава і так непрыстойна, што стары паважаны мітрапаліт, які не без уласнай гордасці, у якой кляўся, аглядаў сваё жыццё, не вытрымаў і злёг з сардэчным прыступам. Не давяраючы нікому, ён распавёў свой сон малодшаму паслушніку, адзінаму чалавеку, да якога меў пэўны давер і відавочную сімпатыю. Паслушніка гэты сон уразіў не меней, чым самога мітрапаліта. Ён доўга спрабаваў зразумець, што значыць голая рыба, перапытваў Сергія, але той не мог нічога дадаць. Трэба сказаць, што паслушнік сапраўды хацеў расшыфраваць сон,
Але яшчэ болей ён хацеў супакоіць мітрапаліта, што пачаў згасаць літаральна на вачах. Паслушнік вывучаў розныя тэксты ад звычайных соннікаў да працаў Фройда, які тады толькі пачынаў набываць папулярнасць, але ўрэшце спыніўся на святым Аўгустыне. Як мы памятаем, Аўгустын доўга спрабаваў зразумець, дзе мы можам знайсці ў гэтым свеце знакі боскасці. І пасля розных развагаў, якія мы прыводзіць не будзем, ён прыходзіць да высновы: знак боскасці ў гэтым свеце у паразе чалавечага розуму, у абсурдзе. Я веру, бо гэта абсурдна. Мітрапаліт Сергій памёр у глыбокім спакоі з ціхай і яснай усмешкай. Канец цытаты. Тым часам нашаніўцы паміраць не збіраліся. Яны былі толькі ў пачатку свайго шляху і адчувалі неверагодную ласкавасць і непрыстойнасць голай рыбы, аж да таго, што маглі ў ёй адчуць знак боскасці. Яны не маглі думаць пра абсурд, бо перад імі адкрывалася ясная і вабная дарога жыцця, над якой толькі падымалася сонца. Прычым яны разумелі, што гэта іхнае сонца. Наста Кудасава. Лірыка. Літаратурныя зацемкі. Я заўсёды згадваю дзіўную цытату польскага аналітыка Войцеха Бараноўскага ў тыгодніку «Ілюстраваным», які аналізаваў нашу ніву часоў яе стварэння і заўважыў: перад намі, як бачым, з'ява нечувана цікавая. Перараджэнне рэвалюцыйна-грамадскага руху ў рух нацыянальны. І гэтая трансфармацыя адбываецца незалежна ад волі яе ініцыятараў. Сацыялістычны агітатар ішоў у народ абуджаць нянавісць да пана і пратэст супраць дзяржаўнага ўладкавання, сеяў нянавісць да іншых, а ўзышла з яе любоў больш свядомая да сваіх. Канец цытаты. У вершы Насты Кудасавай пра рыбінага цара сінонімам нагласці выступае безагляднасць, калі ідзеш не азіраючыся, бо пэўны ў тым, куды ідзеш. Толькі лепшыя з небыцця здольныя вынырнуць, бліснуўшы спінай. Так выкараскваюцца з сябе, імкнуць на вырост, берагоў не бачачы. Тое самае адчуванне мелі і нашаніўцы ў 91 годзе. Нейкі час я шукаў голую рыбу ў даведніках, але знаходзіў вялікае мноства легендаў розных народаў пра самоў, вугроў ці налімаў, добрых ці злых вырашальнікаў чалавечых лёсаў або не меншую колькасць гастранамічных рэцэптаў прыгатавання азначаных рыб. Мой бацька неаднойчы згадваў сваё дзяцінства ваеннага часу, калі іхная вёска ўцякла ад немцаў у пушчу, і там у непралазных палескіх балотах яны жылі каля лясной рэчкі са страшнаватаю назвай Чэрсень. Яны, хлопцы, зімой і летам кашамі цягалі з той рэчкі ў юноў, між іншых голых рыбаў. Улагоджаны ўласным успамінам бацька заўважаў, што ніколі ў жыцці не еў нічога смачнейшага за смажаных уюноў. А для мяне гэты ўспамін стаў лічы маім уласным успамінам марай пра тых фантастычных уюноў.
Вось у чым справа. Як я мог пасля ўсяго гэтага не хацець, не прагнуць нават аднавіць нашу ніву, гэтую голую рыбу беларускай ласкавасці і непрыстойнасці, якая, дарэчы, не збіралася ні паміраць, ні знікаць, а прагнула толькі кахаць і нараджаць. Заснавальнікі, між іншым, і спрабавалі яе аднавіць яшчэ ў часе Першай сусветнай вайны і пасля, выпускаючы то гоман у 1916 годзе, то уласна нашу ніву у 1920, але хутка разумелі, што гэта не яна. Гэта проста газета, нават самая прафесійная, у якой было ўсё, што заўгодна, але голай рыбы не было. А пры канцы 80-х мне ўжо ўсярэдзіне рабілася моташна ад таго, як б'е хвастом голая рыба, як просіцца выйсці на свет. Што тут скажаш? У жыцці было ўсё, чаго калі б не было, можна было б бясконца шкадаваць пра гэта. У Насты Кудасавай таксама шмат пра нагласць, як у радку «Господи, ну і адчайная ж воля твоя». Або ў вершы пра лётчыка, які адразу застаецца ў памяці і становіцца клясыкай. Тут кожны баіцца прызнацца, што страціў кагосьці, што больш немагчыма ступаць па зямлі. Сасновыя шышкі трашчаць пад нагамі, як косці, як берцы забойцаў чарнеюць у травах камлі, а ў небе нябесныя сотні, нябесныя шэсці, а з неба скрозь слёзы абняўшы нябесны штурвал, глядзіць ашалелы ад роспачы лётчык Акрэсцін. Усё пазабыта, нікога не ўратаваў. Наста Кудасава. Лірыка. Літаратурныя зацемкі. Урэшце Алесю Бяляцкаму Наста прысвячае вельмі просты верш, просты, як гаворыць да людзей сам Бяляцкі, а ён і гаворыць проста, бо праўда ці бывае складанай. Яна заўжды ўнутры жыве, расце. Тут рыса, якой Бяляцкі здзіўляе заўсёды, пастаянства. Знаёмы боль, салодкае ўтрапення, вось і наша рыба, куды ж без яе. Пяты ў палаце. Не варта сумнявацца, што гэта нашы коні. Вось коні, што лятуць у белай пені. Вось цёплая бабуліна рука цыбулям косы запляла над печчу, і пах дзяцінства ў росных буяках. Уся яна ў табе, жывая вечна. Зрэшты, і ў Кудасавай з сэнсам усё проста, быццам вершы даюцца для арыентацыі, для тлумачэння людзям усяго, што з намі адбываецца, без лішніх словаў. Важна, каб выказванне было дакладным. Паэзія Насты Кудасавай падобная да паэзіі Ларысы Геніюш. Лірыка, вядома, але ніводнае злачынства рэжыму не засталося незаўважаным і некваліфікаваным. Сярод свету жывёл, дзе, як пісаў Камю, мы не можам зрабіць кроку, каб не прынесці смерць, тут ненаўмысныя ахвяры, але паэтка кваліфікуе менавіта смерць наўмысную. Ідэалогія — любоў, толькі яна. Вось і ўсё.
Так ці інакш не рабі іншаму таго, чаго не хочаш, каб рабілі табе. Быццам вядомыя рэчы, проста кожнага разу мусіш сказаць гэта сваімі словамі, перад тым дайшоўшы да гэтых сваіх словаў, здабыўшы іх праз сваю паэтыку. Атрымліваецца вымоўная арыентацыя ў сучаснасці. Краю мой, хто табе робу турэмную выкраіў? Зашмаргай цісне праклятая вузкая пройма. Тут у пашане цяпер непрыкрытая прыкрая. Гора бяжыць напярэймы да страху ў абдоймы. Гора фарсіць дзераўём, недамеркамі хваліцца. Гора угрызаецца ў цела тваё дзікай зграяй. З тонкіх варсінак надзеі прадзецца па каліўцу вопратка вольнага крою для вольнага краю.